Так, мужик, давай пойдзем па жэсці, абліжы яго. На тваім твары відавочна мёртвае акацяненне. Афіцэр суперзорка выйшаў на сваю справу. Гэта гульня, у якой я не буду пытацца пра рамансы. Асцярожна! Добра, у нас атрымаўся персонаж. Інтэлектуал 1, псіхіка 4, фізіка, фізічна. Мы будем моцным і эмацыянальным. Наша маторыка такая сабе. Песня смерці салодкая бясконцая. Але што гэта? Дзесьці ў хворым надзьмутым чалавекам мясе навокал цябе знаходзіцца адчуванне. Толькі што ўключылася ў размову нашая сіла волі, і яна нам зараз дадаецца ў дыялог. Наш галоўны герой яшчэ збірае па кавалках свой розум. Наша сила волі, з-за таго, што она дастаткова высокая, падключылася і гаворыць нам: у цябе атрымаецца, ты чэмпіён. Не, я не напужаны. Давайте будем плыць тым, што нам гэты варыянт адказу нам даў літаральна наша сила волі. З ёй і будзем. Не, не баюся, я чэмпіён. Лімбічная сістэма стогне, узмацняецца смурод спіртнога з вашых вуснаў, а разам з гэтым непабожны галаўны боль. Першы варыянт. Дапамажыце, хто-небудзь, адсячыце мне галаву, ён спрабуе забіць мяне. Другое. Хто я? Што за істота робіць гэта, класць гэта ў іх уласны род? Трэцяе. Добра, цяпер мне крыху страшна. Пойдзем назад у цемру. Мы малпа. Прыкладна так, давайте ваш варыянт. 50%. Я зараз напужаны. Давай вяртаемся да цемры. Вогненная паласа пранікае скрозь вас чэрап, прабуючы сілай адкрыць вочы. Гэты гук, гучны званок з пекла. Адчыніць свае вочы. Я нас віншую. Мы прайшлі першы этап. Мы ачунялі. Вентыляцыя мае два ланцуговыя выключальнікі. Адзін заканчваецца маленькім вентыляторам, другі лямпачкай. Прадуй жудасны гальштук нейкім чынам прымацаваўся да аднаго з іх лязоў. Унутраная імперыя — гэта нашая мара, гэта наша асабістая магчымасць. Вельмі галоўны, карцей, персонаж унутры нашага адчування. Ці гэта было адпраўлена туды ў якасці пакарання? Вы адчуваеце, што гэта істота, ваш сябар, і хоча зноў прымацавацца да вашай шыі. Так што вы можете зноў працягваць вашы сумесныя прыгоды ў гэтым дзіўным свеце. Праверачка нізкая у тым, каб паспрабаваць проста схапіць яго. Я боюся, мы зламаемся ў гэтым моменце. Але, спойлеры. Ну ладно, давайте просто возьмем вентилятор. Ну, вот это переключальник. Вось наши Saver Fire. Гэта по типу стелс. Вы падымаецеся і ловіце ваш гальштук. Халера. Ён по типу шчолкае. Ён вызвалены ад ляза. Асцярожна. Гальштук вырваўся на свабоду. Добра. Што перад вами зараз у руцэ? Гэта фантастычны каляровы гальштук з 4 альбо 5 рознымі паттернамі. Вузел нагадвае вам пятлю. Можна забіцца, дастаючы гальштук? Не можна, я забіўся. А другі персонаж памёр ад таго, што не змог прачнуцца. Адыдзем, не будем глядзець на лямпачку. Не, давайте захаваюся і покажу вам. Говорю, да не показываю. Давайте ўжо. Націскаем. Жудасная памылка. Выключыце святло зараз жа. Вы можете практычна адчуць, як фотоны прапальваюць дзірку ў вашым мазгу. Балевы парог наш рэагуе на гэта, і нагадваю, мы моцныя і трывалыя ўвогуле. Ён гаворыць, гэта проста крыху выклікана пахмеллем і тваёй светлаадчувальнасцю. Не трэба празмерна рэагаваць. Давай яшчэ. Вось такі варыянт. Маленькія чорныя кропкі танчаць на вашай сятчатцы. Гэта амаль прыемна.
Гэты персанаж можа рабіць вельмі дзіўныя рэчы, якія мой іншы, напрыклад, не мог. Ён памёр тут. Люстэрка. Люстэрка вісіць над пагнутай і зламанай ракавінай. У лютым разрадзе мужчынскай маскуліннай энергіі хтосьці вырваў палову крана. Гарачая вада пырскае з падставы, а пара пакрывае люстэрка. Вы не можаце бачыць сябе, толькі абрысы чалавека. Раптам вы разумееце, што не памятаеце твару, які чакае вас там, пад мяккай парай. Сапраўды? Нічога? Сапраўды, усе ўспаміны пра чалавека, які вы ёсць, людзей у вашым жыцці, нават свету, у якім вы знаходзіцеся, патанулі ў моры алкаголю, які знаходзіцца ў вашай крыві. Гэта была не проста п'яная ноч, гэта быў потоп сусветных памераў. Уключылася наша электрахімія. Нагадваю, электрахімія адказвае за прыняцце любых наркотыкаў, алкаголю, чаго заўгодна, усё, што звязана з гэтым. Яна зараз падказвае нам. З усімі сінапсамі, якія вы патушылі, гэта цуд, што вы нават можаце думаць гэты сказ. Вы прыпынілі зараз сапраўдны акт самаанулявання. У той момант, калі вы павольна цягнецеся рукой да паверхні люстэрка. Унутраная імперыя. Спынісь. Ты, відавочна, не прадумаў гэтага. Табе не спадабаецца тое, што ты там пабачыш, і ты ніколі гэта не зможаш адмяніць. Наносіць сабе шкоду, гэта тое, што я раблю. І выцерці люстэрка. Глядзі. І вось мы. Цудоўны прыгажун, галоўны герой гэтай гульні. Але калі дакладна, то ўсё, што знаходзіцца ў яго галаве. Ты не маеш аніякага ўяўлення, што гэта за рэч перад табою. Господі Божа, дапамажы мне, што гэта? Першы варыянт. Другі варыянт. Вядома, я. Гэта, вядома, гэта нейкая суперзорка. Я думаю, што я суперзорка. Трэці варыянт. Гэта твар алкаголіка на позняй стадыі. І зноў галасаванне. Вашае меркаванне. Вельмі важнае пытанне зараз задаем. Другі варыянт. Гэта, вядома, гэта нейкая суперзорка. Я думаю, што я суперзорка. Здаецца, ты таксама і мёртвы яшчэ. На тваім твары, відавочна, мёртвае акацяненне. Ці пачакайце, ці гэта выраз? Ты што, спрабуеш зрабіць выраз з гэтым лицом? Чаму? Акацяненне, я не пытайце. Кацяненне мне выдала, я лічу, што гэта павінна быць акацяненне. Я лічу, што гэта магчыма таму, што я суперзорка. Калі ласка, спыніся. Гэта жах. Ты палохаеш сам сябе. Вельмі моцная перавага. Гэта тое, што робяць суперзоркі. Ты проста не можаш, праўда? Быццам гэта ўжо нават не добраахвотна. Ты насіў гэтую хмылку на твары, і цяпер яна проста не сыдзе. Што яна нават значыць? Якую эмоцыю ты спрабуеш перадаць? Гэта гульня, у якой я не буду пытацца пра рамансы. Варыянты перамешваюцца. Галасаванне. Оп, скончылася. Першы варыянт – суперзорка. І апошні варыянт – гэта боль. Давайте варыянт боль. Не, мы цягнулі з зоркай, давайте суперзорка. Табе трэба праверыць твой пульс, суперзорка. Гэта выглядае так, што гэта нейкі жудасны спазм. Праверым пульс. Мы атрымалі 5 досведа. Мы правяраем наш пульс. Вы не знаходзіце ніякіх прыкмет жыцця на вашай апухлай шыі. Аднак, прыклаўшы руку на грудзях, выяўляеце нерэгулярнае сэрцабіцце. Вы, здаецца, жывы. Пакуль. Каб вы зразумелі, першы персанаж не адолеў. Ён настолькі быў напужаны паспрабаваць паглядзець у гэтае люстэрка, што ён не змог паглядзець у яго. У яго не атрымалася. Ён толькі праз некалькі дзён даведаўся, як ён выглядае. Акно стаіць у сваёй разбітай раме, халодны вецер дзьме скрозь яго. Так, паспрабуем. Я паспрабаваў ацаніць пашкоджанне. Гэта на маё было дзеянне. Візуальны калькулюс, гэта вось разлікі, гэтыя падлікі візуальныя такія. Праваліла праверку і гаворыць, што ты ўвогуле маеш падлічыць пашкоджанне? Што ты з гэтым будзеш рабіць? Што ты нават спрабуеш з гэтым зрабіць?
Унутраная імперія. Ты дакладна павінен спець караоке тут. Пры першай жа сваёй магчымасці. Твае эмоцыі трэба выпусціць на волю. Людям патрэбна ведаць аб тваёй велізарнай акіянічнай душы. Добра, моя кубічная душа схавана за пахмеллем. Вядома, у гэты момант дакладнае вымярэнне тваёй душы можна зрабіць толькі звонку. Яе трэба пачуць. Па громкай сувязі. Іншымі людзьмі. І ўключыўся змрок наш унутраны. У незалежнасці таго, падабаецца ім і альбо не. Уваткні гэта ім у вушы, гаворыць твая адрэналінавая гланда. Жорстка праяві сябе. Гэта гучыць добра ў тэорыі, якую я зараз развіваю, што мне пашанцавала быць суперзоркай. У нас дакладна няма ніякіх доказаў адваротнага, так што так, гэта верагодна. Верагодна, вам варта выйсці на сцэну і пазіраваць на імгненне, калі вы скончыце з гэтай думкай. Паглядзіце, ці спрацуе гэта. Што мне трэба спець, калі да гэтага дойдзе? Гэта мы працягваем размову са сваёй унутранай імперыяй. Вы пакуль не наткнуліся на правільны стогн, але ён там знаходзіцца. Ён прыйдзе да вас, ён наробіць хаос, не хвалюйцеся. Стогну гучыць добра. Яны сапраўды могуць атрымаць меру маёй душы з гэтым, першы варыянт. Другі варыянт, я думаў, што магчыма, я магу спець нешта радаснае, падштурхнуць людзей. Давайте, шчаслівы коп. Не-не-не, не спявай вясёлую песню, гэта глупства. Спявай сумную песню, яна глыбокая. Наша ўнутраная імперія не згодная. Мы будзем слухаць яе, але калі будзе магчымасць, мы будзем трошкі такім вясёлым копам. Ха-ха, суперзоркай. Гэтая салодкая чорная пляма ад рому на прылаўку выклікае ў вас слязлівыя вочы ад радасці. Гэта амаль кранальна, наколькі ён серапаваты і ліпкі. Я доўга ты ўжо быў на нагах. Сур'ёзна, 100%. Я думаў, што будзе хоць, ну дзякую вялікі, хоць трошкі размеркавання па варыянтах. It's drink o'clock. Час выпіць. Дастаткова доўга. Так, детка, яно вяртаецца да таты. Ты заставіў свой мезармічны тракт трошечкі захвалявацца. Не думаць аб алкаголю ўвесь гэты час. Гэта было амаль так, быццам ты гэта не ты. Давайте разбярэмся з тым, наколькі мы алкаголік. Зараз, калі ты гэта ўзгадаў, мне патрэбны ром і ліманад. Я бы жадаў, каб Гарте прыгатаваў мне нейкі напой. Forget about the bar. Or don't forget about it. You should totally try to get a drink there too. Але цікава размова з электрахіміяй. You should lick that steak. Забудься пра бар, альбо не забывайся пра яго. Вы таксама павінны паспрабаваць выпіць і там яшчэ. Але ў першую чаргу ты павінен злізаць гэтую пляму з прылаўка. Так, мужик, давай пойдзем па жэсце. Абліжы яго. Галасаванне. Давайте, не ускладняйте мне выбор. Давайте хоть трошечки перевагу. Выбор облизать 50% и выбор облизать але трошки 50%. Ну, зараз костку подкину, возьму гугловскую, кидаю D20 и оно падае на облизать але трошки. You lick it, but only a little. А вы облизываете его, але только крыху, только кончиком языка, потому что вы откладываете задавальнение. После 2-3 облизываний карыночка пачынае плавиться, выделяется слодач. Резкий хвалюючы водар алкоголю поднимается до ноздраў. Ад гэтага пачынае кружиться голова. Вы дакладна маглі бы здабыць сабе яшчэ. Электрахімія нам падказвае, што нам трэба налакацца. Пачакайце, хто ён для нас? Ён твой паўбрат. Угу. А не будзеш пытацца пра романс? Ну, глядзі, зараз будзе галасаванне. Паціскаем, не паціскаем руку. Романсім, не романсім зараз вырашаецца. 100% паціскаем руку.
I'm Kim Kitsuragi. Вітаю, я Кім Куцарагі, його хватка моцна. Лейтенант, участка 57. Ви, напевно, з 41-го. You realize Ви розумієте, що ён зараз чакае на ваше імя. this is your chance to Унутраная come up with a імперія. really Гэта твой шанец прыдумаць для сябе сапраўды добрае імя. conceptualize. Праяві крэатыў. Канцэптуалізіруй. Спрабуем. 42% неблагі шанец. Raphael Ambrosius Cousteau. Правалілі. Рафаэль Амброзіус Кусто. Першы варыянт, гэта так круто. Другі варыянт, гэта вельмі круто. Але не буду я гучаць як прыдурак, калі я себе так назову. Трэцяе, яно вельмі крутое. Але, магчыма, яно трошкі занадта паказушнае. І чацвёртае, маё імя Рафаэль Амброзіус Кусто. Ёсць, паехалі. Маё імя Рафаэль Амброзіус Кусто. Yes, well. Пакуль два заданні. Спець у караоке і знайсці выпіўку. Мы цудоўна спраўляемся, працягваем у гэтым напрамку працаваць. Афіцэр суперзорка выйшаў на сваю справу. You mean you don't have a badge? То бок вы маеце на ўвазе, што ў вас няма значка? Прыкідваемся, што мы яго знайшлі. У мяне ёсць мой значок, я паліцейскі, і ў мяне ёсць мой значок. Oh, if you didn't have your badge, then that would О, be very bad. ён затрымліваецца на хвілінку, а затем асцярожна працягвае. Калі б у вас не было вашага значка, гэта было бы вельмі дрэнна. Вам патрэбна дакласці аб гэтым праз маё радыё, кароткахвалёвае радыё. Але паколькі ён у вас ёсць, мы можам ісці адразу да пастаўленай задачы. Па парадку проста пойдзем. Дзе знаходзіцца цела? За гэтым будынкам знаходзіцца як дворык. Ён паказвае на кухню ззаду. Там яго на дрэва і паднялі. І як мы туды трапім? Это лёгка. Бачыце гэту дзвер, ён паказвае на захад. Спачатку выйдзеце адтуль, потым справа ад вас вы заўважыце велізарную дзюру ў плоце, вельмі вялікую. Праз яе можна прайсці ва ўнутраны дворык. Ключы не патрэбна, дзірка досыць вялікая для франка-нігерскай кавалерыі, каб праехаць. Does he want you to feel Эмпатыя. guilty? Ён што, спрабуе зрабіць так, каб вы адчувалі сябе вінаватым у тым, што зрабілі гэтую дзірку? Гэта адчуваецца ў яго голасе. Другое пытанне. Хто забіў яго? Я не ведаю, хто яго забіў. Я не паліцыя, гэта ваша справа. Ці ты забіў яго? Ты што? Ляснуты. Вядома, што я не забіў яго. Suddenly he turns Змрок up. наш унутраны. Раптам вы напружваецеся, кроў штурхаецца да вашых цягліц. Вы павінны пераследаваць яго на гэтым, пераследаваць яго моцна, гнаць здабычу. Вашая prey drive, інстынкт драпежніка, вось такое гаворыць вам. Ці ты забіў яго, Гарта? Не, я гэтага не рабіў. Ты можаш сказаць мне, Гарта, ты забіў яго, так? Я гэтага не рабіў, ён паварочваецца да лейтенанта. І мне гэта не падабаецца. Што гэта такое? Навошта ты забіў яго? Ці я павінен адказваць яму? Ён пытае лейтенанта. І гэта абавязкова. The lieutenant stands. Лейтенант стаіць без руха. Яго твар немагчыма прачытаць. Ці ён прычыніў табе боль? Чаму? Ці ты атрымліваеш нейкае вальное задавальненне ад таго, што ты забіў яго? Ты што такое? Ты што такое? Ты што, ідыёт? Я ж сказаў, што я не забіў нікога. Нікога? Ці не значыць гэта, што ты забіў кагосьці яшчэ? He ignores you. Ён ігнаруе цябе. More. Press on. Push through. Блін. Працягваем давіць нашае змрок унутры. Яшчэ. Працягвай давіць. Гэта ты забіў Сірію. Ідзі нахер, мужик. Кім, хопіць. І вы не можаце зразумець, ці ён гаворыць гэта вам альбо Гарта. A very silent wave. Вельмі ціхая хваля сыходзіць да лейтенанта, як далёкае эха барабанаў. Гэта... Вау! Кіцарагі гэта спадабалася. Мы адчулі адабрэнне ад Кіцарагі. Добра, я веру табе. Дзякуй вам вялікі. Ачмурэць. Let's go. Ідзем. Не спешайцеся. Ён паказвае на нас. Вы павінны мне 130 рэалаў. No one is saying Унутраная імперія, нашыя мары ўнутры нас.
The multi-pattern Ніхто не nectar гаварыў, found tied to што the ceiling fan гальштук can з рознымі talk. узорамі, які вы знайшлі прывязаным да вентылятара, можа размаўляць. Ніхто. Магчыма, гэта павінна быць проста вашае ўяўленне, але... Let's bail! Time to push the eject button! Sounds like a Жудасны responsibility гальштук. you don't Давай like, адчаліваць. Там час націснуць на кнопку высадкі. Гучыць як адказнасць. Мы не любім гэтага. Спрабуем незаўважна знікнуць. У нас 17% верагоднасці, што гэта атрымаецца. Спрабуем. Правал. Running like the wind. У адзін момант вы бяжыце як ветер. Потым вы раптоўна паварочваецеся назад і паказваеце яму абодва пальца. Люта абедзвюма рукамі. Чаму? Зноў жа, важнае галасаванне. Ідзі ты нахер, мудак. Watch out! Асцярожна! Everything goes dark. Эквілібрыстыка. Усё паглынае цемра. Back so soon. Старажытны рэптылій мозг. Так хутка вяртаўся. Гэта таго каштавала. Раз уж мы пайшлі настолькі брутальна, то па тыпу... Admit it. You Прыні just гэта. missed the quarter line. Табе не хапала проста darkness цемры. on the edge of Яна town. прыходзіць з краю горада. I was wrong to let you go. Я памыліўся, калі адпусціў I цябе. should Я have павінен быў kept трымаць you цябе here. тут. Is it bright where you are? Там, дзе ты. Няўжо там Is it святло? Няўжо яно пужаюча? Terrifying? Have you felt Можа, ты адчуваў любоў, каханне? Што ты маеш на ўвазе? What do you mean? Лена гаворыць, а жонка крыптазаолага. Што ты маеш на ўвазе, што я маю на ўвазе? Старая жанчына з'яўляецца з цемры. З табой усё ў парадку? No. You have sustained Наша a эквілібрыстыка. trauma Не, to the вы lower атрымалі траўму In addition, ніжняй you частцы strained сваёй your left шыі. trapezius У muscle. дадатак вы Pain surges пацягнулі down сваю your левую трапецыю. Боль спускаецца з вашай спіны, калі вы рухаецеся. Пытаем яе, не, ці ты ў парадку? The chair took the brunt of Крэсла it. ўзяла на сябе асноўны цяжар, не трэба хвалявацца. Are you sure, ma'am? Вы ўпэўнены, мадам? Yes, yes. Так, праверце Check яго. on him. Sir, I didn't mean for this to Сэр, happen. вы бачце, я не жадаў, каб гэта здарылася. Вы бачце, гэта было заўсёды, як гэта, коп-фрэндлі. Ветлівае да паліцейскіх месца. Выдаецца, што чалавек узрушаны гэтым здарэннем. The drinks are on the house. Выпіўка за кошт... There were Блін, a а чаму lot of рэць? drinks on the tab. Добра, выпіўка за наш кошт. Было шмат напояў на рахунку. Я ўсё яшчэ павінен трымаць з вас плату за 3 ночы і разбітае акно. Аднак гэта 100 па тыпу рэалаў? With your Балявы парог актываваўся. З вашай спінай, якая ляжыць на мазаічнай падлозе, вы адчуваеце, як боль сыходзіць. Вам проста патрэбна падняцца і трошкі страхнуць сябе пыл. Дзякуй за супрацоўніцтва. Don't thank me yet. Не дзякуйце You мне. still owe me 100 Вы ўсё яшчэ павінны мне 100 рэалаў. Калі вы не атрымаеце іх да сённяшняга вечара, я проста не магу вас прыняць. Ён паказвае наверх, у бок вашага пакою. And for God's sake, watch out for І yourself. дзеля Бога, калі ласка, асцярожней. Мы скончылі аглядаць 2 паверхі гэтага будынка. На гэта нам спатрэбілася амаль 3 гадзіны. Гульня вельмі насычаная. Пойдзем на вуліцу. all around you. Нашыя Rain дрыжыкі. falls on the great city А вокал of вас Ravashol. ідзе дождж у Rain вялікім drips горадзе from Равашоле. trees and floods. Дождж падае са стрэхаў і залівае жолабы, абмываючы бруд прэч. The ruins of a half-sunken Руіны seaport напалову roll затопленага beyond the порта Bay of Ravashol. развальваюцца Ghosts на затоцы. rise За залівам into the Равашоль прывіды падымаюцца ў неба. Цалкам абраны трэці варыянт. Прапусціць пальцы скрозь вільготныя валасы. Your hair is Вашы a валасы — гэта масляністая каша, усыпаная попелам суседніх вугальных заводаў. Smokestacks rise. Дымавыя кладкі ўздымаюцца недзе ў адлегласці. Што такое Джемрок? Ravashol is the Равашоль capital of the world. гэта
Jamrock сталіца is the сусвету. capital of Revachol. Джемрок — гэта сталіца Ревашоля. Form on your А eyelashes. кроплі фарміруюцца на тваіх вейках. It's home. Гэта дом. Гэта гаворыць наша ўнутраная імперія.